Вярнуліся сезонныя льготы для пенсіянераў. Мянчук страціў 28 тысяч долараў, а ў барысаўскай радзільні жанчынам пачалі павялічваць грудзі. І рыхтуемся. Неўзабаве будзе 27 градусаў цепла і навальніцы. Гэта праграма Белсат онлайн, і мы пачынаем. Магілёўскія аператыўнікі ў барацьбе з эканамічнымі злачынствамі затрымалі 41гадовага кіраўніка сталічнай фірмы, які прагуляў чужыя грошы ў інтэрнэт-казіно. Як высветлілася, бізнэсовец пазычаў грошы ў знаёмых пад нагодай развіцця справы і пастаўкі тавараў. Аднак вяртаць даўгі ён не збіраўся. Усе атрыманыя грошы, гэта каля 55 тысячаў рублёў, мужчына выдаткаваў на азартныя гульні. За махлярства ў асабліва буйным памеры следчымі заведзеная крымінальная справа. Цяпер азартнаму дырэктару пагражае да 12 гадоў пазбаўлення волі. Віртуальны раман абярнуўся для беларуса фінансавай катастрофай. Мужчына пазнаёміўся ў інтэрнэце з дзяўчынай, якая прапанавала яму выгадны заробак на крыптавалюце. Пад наглядам куратараў гора-трейдер бачыў імклівы рост прыбытку на экране і ўкладаў усё больш грошай. Аднак, калі сума дасягнула 28 тысяч долараў, платформа раптам знікла, а дзяўчына перастала выходзіць на сувязь. Расказ Менчука з першых вуснаў. Вашай увазе. С незнакомого номера была девушка. Так началось потихонечку завязывать историю отношений. Потом плавно переходит в предложение заработка криптовалюты. Ну, конечно, я согласился, потому что был хороший способ и быстрый заработать деньги. Прошло некоторое время, когда уже на платформе зарабатываются деньги, и ты их не сможешь вывести. Сайт блокируют, деньги ты вывести не сможешь, полный обман. И по концовке сумма, которую я вложил, была общая 28 тысяч долларов. Вот. Сейчас я не могу не зайти ни на платформу, ни связаться с кем-либо, все пропали. Сталічны мікрараён Малінаўка дачакаўся буйнога гандлёвага папаўнення. Напярэдадні ў гандлёвым цэнтры Дыяманд-Сіці адкрыўся Маяк Максі. Самая вялікая крама сеткі плошчу больш за 2500 квадратных метраў. Адкрыццё выклікала небывалы ажыятаж. Пасля пераразання чырвонай стужкі залы імгненна запоўніліся тысячамі людзей, а чэргі ў кожную касу налічвалі да 50 пакупнікоў. Прычынай сталі абяцаныя звышнізкія цэны, шырокі выбар бакалеі, свежага мяса і ўласнай кулінарыі. Акрамя зніжак, першых наведнікаў заваблівалі бясплатнымі дэгустацыямі, забаўляльнай праграмай і бяспройгрышнай латарэяй. Новы гіпердыскаунтар стаў сур'ёзным канкурэнтам для іншых рытэйлераў у гэтай частцы Менску. Менш чакаюць новыя маштабныя спартыўныя будоўлі. У Менгарвыканкаме паведамілі, што пасярод лесапарку Мядзведжана плануецца стварыць сучасны комплекс для біятлону і лыжных гонак. Праект прадугледжвае не толькі трасы, але і паўнавартасны стадыён са стрэльбішам. Грошы на праектаванне і працы ўжо вылучана з бюджэту, таму рэалізацыя пачнецца найбліжэйшым часам. Яшчэ адзін значны аб'ект з'явіцца на вуліцы Нарачанскай. Там узвядуць фізкультурна-аздараўленчы цэнтр для экстрэмальных відаў спорту. Новы комплекс размесціцца насупраць футбольнага манежу. Абодва аб'екты ўключаныя ў інвестыцыйную праграму сталіцы, што гарантуе хуткі старт працаў ужо сёлета. А ў Барысаве ў раённай радзільні пачалі праводзіць пластычныя аперацыі. Першай стала аўгментацыйная мамапластыка, павелічэнне грудзей. Найбліжэйшым часам там плануюць рабіць і ліпасакцыю. Пра запуск новага кірунку распавялі выданню mlyn.by у самой медустанове. Пластычную хірургію вырашылі развіваць на базе перынатальнага цэнтру. Галоўная доктарка радзільні Вольга Канашэўская патлумачыла гэта, у прыватнасці тым, што 2026 год абвешчаны ў Беларусі годам жанчыны. Аперацыі праводзіць хірург Юрый Рубцоў. Паводле яго ў Барысаве гатовыя выконваць практычна ўвесь спектр эстэтычнай пластыкі, ад карэкцыі грудзей да ліпасакцый і аперацыяў на жываце. Першую аперацыю павелічэння грудзей ужо правялі. Яна заняла каля гадзіны і прайшла без ускладненняў. У радзільні падкрэсліваюць, што робяць стаўку на ніжэйшыя цэны ў параўнанні з Менскам і суправаджэнне пацыента пасля аперацыі. Так, адна з пацыентак распавяла, што выбрала Барысаў менавіта за кошт і магчымасць застацца пад наглядам дактароў. Паводле звестак медыкаў, цяпер вядзецца запіс на аперацыі, а толькі за адзін дзень кансультацыі прайшлі 4 жанчыны. У радзільні падкрэсліваюць, што кошт адной зоны
короны складае каля 1200 рублёў. Гэта танней, чым у прыватных клініках сталіцы. У Беларусі 3 польскім каталіцкім святарам не працягнулі дазвол на рэлігійную дзейнасць, і яны мусяць пакінуць краіну. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал «Хрысціянская візія». Гаворка ідзе пра сальватарыянца ксяндза Станіслава Мжыглуда, шматгадовага настаяцеля парафіі нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі ў Браславе, салітынца ксяндза Зянона Шанхора, які служыў у Беларусі больш за 35 гадоў і апошнім часам быў вікарыем парафіі ў Відзах Браслаўскага раёну, а таксама францішканца айца Вальдэмара Куяву, вікарыя парафіі беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі ў вёсцы Вудзела Глыбоцкага раёну. Паводле інфармацыі ад крыніцы, ім давядзецца пакінуць Беларусь ужо ў траўні 2026 года. Гэтак пастанавіў упаўнаважаны ў справах рэлігіяў і нацыянальнасцяў. Разам з тым, некаторым іншым польскім святарам дазвол на служэнне ў віцебскай дыяцэзі працягнулі, але толькі на найбліжэйшыя паўгода. Беларускія пенсіянеры зноў могуць ездзіць на электрычках удвая танней. Традыцыйная сезонная зніжка на 50% будзе дзейнічаць да канца кастрычніка на ўвесь перыяд дачных і сельскагаспадарчых працаў. Ільгота распаўсюджваецца на цягнікі рэгіянальных лініяў эканом-класу. Каб набыць квіток за паўцаны, неабходна прад'явіць арыгінал пенсійнага пасведчання. Яго ж трэба мець пры сябе і падчас самой паездкі. Набыць ільготныя білеты можна як у касах, так і праз мабільную аплікацыю ці тэрміналы самаабслугоўвання. Звярніце ўвагу, што зніжка не дзейнічае на цягнікі бізнес-класу, гарадскія лініі і межрэгіянальныя цягнікі з нумараванымі месцамі. Беларусь імкліва адыходзіць ад замаразкаў дзякуючы антыцыклону Вінфрід. Гэтыя выходныя стануць сапраўдным падарункам. Ападкаў не чакаецца, а паветра прагрэецца ад 15 градусаў на паўднёвым усходзе да плюс 26 на захадзе. Ноч на нядзелю можа стаць апошняй у сезоне, калі на глебе яшчэ магчымы слабы мінус. Пік цепла прыпадзе на панядзелак і аўторак. Сіноптыкі абяцаюць сонечна надвор'е і да 27 градусаў вышэй за нуль. Аднак з серады сітуацыя пачне мяняцца. З поўначы прыйдзе халодны фронт. Чакаюцца кароткія дажджы, навальніцы і шквалісты вецер да 20 метраў за секунду. Самым трывожным днём стане чацвер. Тэмпература ўпадзе да плюс 13, а ў асобных раёнах пройдуць моцныя залевы. На гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся заўтра.